Маладзечанцы і госці, якія сабраліся вечарам у амфітэатры, сталі не проста гледачамі, а ўдзельнікамі музычна-паэтычнага клуба фестывалю. Бо фармат заключнага мерапрыемства крыху адрозніваўся ад традыцыйнага. За столікамі на сцэне сабраліся знакамітыя беларускія кампазітары, паэты і артысты, якія на працягу 20 год прыязджаюць у наш горад, каб ствараць свята нацыянальнай песні і паэзіі. Здаецца, зусім нядаўна гэтае музычнае шоу толькі пачынала сваю дзейнасць, але час імкліва бяжыць наперад. І сёння вядомыя эстрадныя выканаўцы узгадваюць старонкі сваіх творчых біяграфій, звязаных з фестывалем. Зорны шлях салісткі ансамбля «Верасы» Вікторыі Алешка пачаўся таксама ў маладзечні ў 1998 годзе, калі яна атрымала гран-пры. Может быть, я еще не достигла самых высоких вершин, о которых мечтаю, но, по крайней мере, для меня девочки, которая, в общем-то, только закончила школу, и так неожиданно вдруг стало, что я стала популярна, и как-то вот все у меня началось, так пошло-поехало. Именно началось все с фестиваля «Молодечный». На працягу 20 год фестываль некалькі разоў мяняў сцэнічныя пляцоўкі, але ўрэшце пастаяннае месца прапіскі атрымаў маладзечня. Прыязджалі новыя зоркі эстрады, ладзіліся мастацкія выставы, творчыя сустрэчы, ды адно заставалася нязменным – шчырая любоў да сваёй культуры і беларускага слова. Фестываль здзіўляў гледачоў цікавымі канцэртнымі праграмамі і знакавымі падзеямі. Адной з такіх падзей стала песня, якая з'яўляецца музычнай візітнай карткай горада Солнца. У 2001 годзе, дзякуючы падтрымцы прэзідэнта Беларусі Александра Лукашэнкі, фестывалю «Маладзечні» атрымаў статус нацыянальнага і агульнадзяржаўнага культурнага свята. У тым жа годзе ў мерапрыемства з'явілася і яшчэ адна добрая традыцыя – свой юбілейны каляндар, звязаны з лёсам славутых кампазітараў, паэтаў, выканаўцаў. А яшчэ з пэўнага часу асноўным кантэнтам фестывалю, яго інтрыгай, стаў конкурс маладых выканаўцаў, якія праходзяць 3 этапы творчага выпрабавання. І фестывалю «Маладзечні» – гэта цудоўная магчымасць для амбіцыйнай і таленавітай моладзі заявіць пра сябе ў прамым сэнсе у поўны голас. Думаю, что фестиваль будет обновляться, и интересно проследить, какими будут эти обновления. Всегда надеюсь на то, что любой фестиваль следующий все-таки откроет немножко нам какие-то новые грани известных талантов, а может быть и какие-то новые таланты, потому что кто-то правильно сказал, самая большая новость, которая есть в искусстве, это талант. Поэтому ждем этих новостей с нетерпением. В этом году я безумно рада и счастлива исполнять была очередной раз на сцене «Белую ластовку», ведь в 2010 году я победила с этой песней на конкурсе «Славянский базар», и благодарна авторам этой композиции Владимиру Кондрусевичу, нашему мэтру, и Ольге Болдаревой за то, что написали для меня такую замечательную песню. На закрыцці гучалі шлягеры мінулых фестывальных год, гледачы падпявалі выканаўцам і не скупіліся на апладысменты, а вядучыя пажадалі артыстам цікавых прэм'ер на сцэнічных пляцоўках у «Маладзечні» і ўсім разам сустрэчы ў наступным годзе ў горадзе над душой. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.